Няхай будзе пахвалёны Езус Хрыстус. Сёння будзем маліцца ў нашай парафіі, дзень, прысвечаны міру ва ўсім свеце. Просім Пана Бога, Духа Святога, Езуса Хрыста быць міласэрнымі да ўсяго свету, да кожнага стварэння, каб мы, як супольнасці, як людзі, як тыя асобы, якія вырашаюць не толькі сваё жыццё, але ўплываюць на жыццё іншых людзей, былі падобнымі да нашага Пана, былі любячымі, міласэрнымі у нашых справах, думках, учынках. Молімся аб міры ў нашых сем'ях, паміж нашымі суседзямі, нашымі блізкімі, знаёмымі. Молімся аб супакоі у месцах нашай працы, навучання, ва ўсіх тых сітуацыях, якія мы перажываем кожны дзень. Молімся аб дары прабачэння, каб мы маглі быць міласэрнымі і выбачаць тых, хто учыніў нам крыўду. Молімся аб дары вось гэтай цудоўнай малітвы супольнай. Просім айца Фабіяна быць з намі тут, прысутнічаць, як заўсёды, дапамагаць, даносіць нашы інтэнцыі да Пана Бога. Дзякуем за гэты дзень, дзень, прысвечаны яшчэ раз міру ва ўсім свеце. Асабліва просім аб спыненні вайны ва Ўкраіне і аб дарах Духа Святога, ачышчэння сэрцаў, думак, розуму тых людзей, якія ўплываюць на гэтую сітуацыю, каб хутчэй скончылася гэтая страшная трагедыя і мір быў зроблены. У імя Айца і Сына, і Духа Святога. Амен. Молімся на святым Ружанцы, таямніцы хвалебныя, разважаем з папам Францішкам. Веру ў адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, і ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, які быў зачаты ад Духа Святога, нарадзіўся з Дзевы Марыі, замучаны пры Понцкім Пілаце, укрыжаваны, памёр і быў пахаваны. Зышоў да адхланні, на трэці дзень уваскрос і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Бога Айца, адтуль прыйдзе судзіць жывых і памерлых. Веру ў Духа Святога, святы Касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрашэнне цела, жыццё вечнае. Амэн. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну, і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Таямніца хвалебная першая — Уваскрасенне Хрыста. Напрыканцы нашага жыцця мы сустрэнемся тварам у твар з бясконцай прыгажосцю Бога і зможам з радасным захапленнем прачытаць таямніцу сусвету, якая разам з намі будзе ўдзельнічаць у бясконцай паўнаце. Так, Мы ў дарозе да шабату вечнасці, да новага Ерузалема, да супольнага дому ў небе. Езус кажа нам: «Вось чыню ўсё новае». Вечнае жыццё будзе сумесным захапленнем, дзе кожнае стварэнне, бліскуча перамененае, зойме сваё месца і будзе мець штосьці, чым адорыць канчаткова вызваленых убогіх. Праслаўляйма Пана за ўсё новае, што Ён чыніць. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну, і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першароднага зачатая, Маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае. О мой Езу, Прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы да неба, Навіца хвалебная другая. У чаканні з'яднаемся, каб заняцца гэтым домам, які быў нам даручаны, ведаючы, што ўсё, што ў ім добрае, будзе сабрана на нябеснай хасціне. Разам з усімі стварэннямі мы пілігрымуем на гэтай зямлі, шукаючы Бога. Бо калі свет мае пачатак і быў створаны, то шукае таго, хто яго стварыў, таго, хто даў яму пачатак, таго, хто з'яўляецца яго стварыцелем. Мы пілігрымуем, спяваючы. Няхай нашыя змаганні і нашыя турботы аб гэтай планеце не забіраюць у нас радаснай надзеі. Праслаўляйма Пана за яго ўнебаўшэсце і за наша пілігрымаванне на неба. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першароднага зачатая, Маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае. О мой Езу, Прабач нам. грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, прывядзі ўсе душы да неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Таямніца трэцяя, спасланне Духа Святога. Бог, які кліча нас да шчодрага прысвячэння сабе і цалкавітага аддання, дае нам сілы і святло, якія нам патрэбныя, каб ісці наперад. У цэнтры гэтага свету пастаянна прысутнічае Пан жыцця, які так моцна нас любіць. Ён не пакідае нас адных, бо канчаткова з'яднаўся з нашай зямлёй. А ў яго любоў заўсёды вядзе нас да адшукання новых дарог. Няхай яму будзе хвала. Праслаўляем Пана за тое, што не пакінуў нас в адзіноце, але даў нам Духа Суцяшальніка. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу и Сыну и Духу Святому. Было спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. О Мария, без граху першароднага зачатая, Цябе паратунку шукае. О мой Езу, Прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага. Давайте сядьте, І дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Таямніца хвалебная чацвёртая. Унебаўзяцце Найсвяцейшай Панны Марыі. Марыя, Маці, якая клапацілася пра Езуса, цяпер клапоціцца з любоўю і мацярынскім болем пра гэты зранены свет. Як сэрцам, прабітым мячом, аплаквала смерць Езуса, цяпер яна спачувае цярпенню укрыжаваных убогіх, а таксама стварэнняў гэтага свету, знішчаных людской моцаю. Жыве яна разам з Езусам, цалкам перамянёная, а ўсе стварэнні апяваюць яе прыгажосць. Яна нявеста, апранутая ў сонца, і месяц пад нагамі яе, а над яе галавою вянок з 12 зорак. Праслаўляйма Пана за Маці і Каралеву усяго стварэння. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, не, Все. Молодцы. Молодцы. Хвала Айцу і Сыну, і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першароднага зачатая, Маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае. О мой Езу, Прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы да неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Пятая таямніца хвалебная — укаранаванне Найсвяцейшай Панны Марыі. Узятая ў неба Марыя з'яўляецца маці і каралевай усяго стварэння. У яе праслаўлёным целе разам з уваскрослым Хрыстом частка стварэння дасягнула паўнаты сваёй прыгажосці. Яна трымае ў сваім сэрцы не толькі ўсё жыццё Езуса, якое клапатліва захоўвала, але таксама сёння разумее сэнс усіх рэчаў. Таму мы можам прасіць яе, каб яна дапамагла нам глядзець на гэты свет больш мудрымі вачыма. Праслаўляйма Пана за справу стварэння. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, Благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першароднага зачатая, Маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае. О мой Езу, Прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы да неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. І абароны даёмся, Святая Багародзіца. У нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым. Усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благаслаўлёная, о Пані наша, апякунка наша, суцяшальніца наша, ты заступніца наша, Сынам Сваім нас уяднай, Сыну Свайму нас даручай, Сыну Свайму нас аддавай. Молімся, Езу Хрысце, сярэдзіне Успеху верыць былі адно. Май ласку, праславіць Цябе, паможнік, благаславі сваім працы, дзень, каб успомнілася нам. Настала адна ў час Пасхі. Просім, Пане, заступніцы, Найсвяцейшай Маці, Королевы Ружанца, Верхней Николай, Святой, Ян, далучы яго да ліку благаслаўлёных. Ойча наш, што ёсць у небе, імя Тваё валадарства, воля Твая, як у небе, так і Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты і благаслаўлёны плод Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Вітанне заслужыць. Хрысце елейсен, Кірые. Хрысце, пачуй нас. Хрысце, выслухай нас. Змілуйся над намі. Змілуйся над намі. Выслухай нас, Пане. Тут да нас прыйшлі Выслухай нас, Пане. ад усяго злога, Выбаў нас, Пане. ад усялякага грэху, Выбаў нас, Пане. ад Твайго гневу, Выбаў нас, Пане. ад пажару Божага і заразы, Выбаў нас, Пане. ад малаверадной неба, Выбаў нас, Пане. ад смяртоўнай смерці, Выбаў нас, Пане. ад усялякіх грехоў, Выбаў нас, Пане. Богу Твайго Хрысціяна, малітву благаслаўлёную, Твая ласка, Просім, выслухай нас, Пане. праз заступніцтва Хрыста, наш нас, Цябе просім, выслухай нас, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, Даруй нам, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, Выслухай нас, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, Змілуйся над намі. Хрысце, пачуй нас, Хрысце, пачуй нас. Хрысце, выслухай, Хрысце, выслухай нас. Ты, як пальма, маліцца за нас, або хрысціяне. Каб сталіся мы годнымі абяцанняў Хрыстовых. Божа Ойча ўсемагутны, праз заслугі хрысціян, Тваёй непастигальнай моцы, святыя святаецца, як просім, каб мы нягодныя слугі былі выкуплены ад грахоў, Пана, Господа, праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Айца, Айца. Дядюшка, типа знаю, с тобой быть хочу. С тобой быть. С тобой быть хочу, лучше песни. З Табою быць хачу, о Езу мой, з Табою мне лягчэй крыж несці свой. На Цябе ўдзячны спеў я пасылаю свой, з Табою быць хачу, Госпадзе мой. На Цябе ўдзячны спеў я пасылаю свой, з Табою быць хачу, Госпадзе мой. З Табою быць хачу у кожны дзень і за Табой ісці ўся ж нібы цень. Тваю. начы, дай сілу духа мне шлях асвяці. Ты на мяне скіруй спагадны позірк свой, з табою быць хачу, Госпадзе мой. Душа мая Пана, і ўсё нутро маё Яго імя святое. Благаславі, душа мая, Пана, і не забывай пра Яго дабрачыннасць. Міласэрны наш Пан і добры, не палае гневам і на ласку шчодры. Пан усе твае грахі адпускае і вылечвае ад усялякай хваробы. Ён ратуе жыццё тваё ад загубы, адорвае цябе міласэрнасцю і ласкай. Міласэрны наш Пан і добры, не палае гневам і на ласку шчодры. Пан жыццё тваё дабром напаўняе, і сэрца тваё робіць моцным. Справядлівыя ўсе чыны Пана, усіх прыгнечаных бярэ пад сваю апеку. Міласэрны наш Пан і добры, не палае гневам і на ласку шчодры. Міласэрны Пан і добры, да гневу не скоры і вельмі цярплівы, не палае навекі гневам і не памятае нам ліхога назаўсёды. Міласэрны наш Пан і добры, не палае гневам і на ласку шчодры. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Пан з вамі. І з духам тваім. Дарагія браты і сёстры, сёння першая нядзеля месяца. Інтэнцыя гэтай святой імшы. Агульная інтэнцыя ў рамках дня малітвы, тыдня малітвы да Маці Божай Суцяшэння. Молімся, просячы Бога пра заступніцтва Маці Божай Суцяшэння, каб Ён падараваў нам мір і справядлівасць і каб выцер слёзу тым, хто пакутуе з прычыны ўзброеных канфліктаў, а таксама за сучасных мучанікаў за веру. Ружа беззаганнага зачацця Найсвяцейшай Панны Марыі, ружа святога Юзафа і ружа Маці Божай Анельскай просяць благаслаўлення для сябе, для сваіх родных, блізкіх, просяць, каб Матка Найсвяцейша занесла іх малітвы да трона Бога Усемагутнага. Я малюся ў іх інтэнцыі таксама. Просім апекі Маці Божай, айца Фабіяна, Божага благаслаўлення, поспеха ў вучобе, здароўя для Бажэны з нагоды дня нараджэння. Молімся аб Божай ласцы, заступніцтва Панны Марыі, слугі Божага айца Фабіяна, аб здароўі, вытрываласці, дарах Духа Святога для Анны. Просім дапамогі Пана Бога і апекі Маці Божай, выздараўлення для Аляксандра, які знаходзіцца ў цяжкім стане ў бальніцы, дароў Духа Святога для лекараў. Молімся і просім Божага валадарства для Рамана Казацкага, год пасля смерці. Для Ядвігі, Івана Дзем'янка, для Аляксандры і Часлава Варакса, усіх памерлых сям'і Варакса, для Адэлі і Людвіга Грышан і для ўсіх памерлых сям'і Грышан. Дарагія браты і сёстры, сёння ў Ватыкане праз, можа, гадзіну распачнецца беатыфікацыйны працэс благаслаўлёнага П'ер Джорджо Фрасаці, маладога чалавека, які зышоў з гэтага свету, я не ведаю, хіба 25 год яму было, але яшчэ толькі ў 30-х годах мінулага стагоддзя быў благаслаўлёным да гэтай пары, і таксама благаслаўлёнага Карла Акутіса. Таксама малады чалавек, 14 гадоў, як зышоў з гэтага свету, які з'яўляецца патронам дзяцей, асаблівым чынам ён праз сродкі масавай камунікацыі распаўсюджваў Евангелле, вельмі многа распаўсюджваў, стараўся рабіць, будучы маладым чалавекам, захварэў на лейкамію і зышоў з гэтага свету. І зараз Касцёл святы каталіцкі аб'яўляе яго святым. Поэтому мы просім праз іх заступніцтва, каб яны прычыніліся за намі. Молімся аб хутчэйшай беатыфікацыі айца Фабіяна, нашага нябеснага заступніка, заступніка стоўбцаў. Для нас гэта вельмі важна. Просім Бога Усемагутнага, каб таксама даў нам такую вялікую ласку, ласку святога чалавека з нашай беларускай зямлі, каб быў аб'яўлены благаслаўлёным. Як я ўжо ўзгадаў, сёння мы молімся за ружы, за колы ружанцовыя. Сёння першая нядзеля месяца і замена колаў ружанцовых, поэтому зараз благаслаўлю ваду і благаслаўлю таямніцы святога ружанца. Дарагія браты і сёстры, пакорна просім Пана Бога нашага, каб асвяціў гэтую ваду, якою мы будзем акроплены на ўспамін нашага хросту. Няхай Ён дапаможа нам заставацца вернымі Духу Святому, якога мы прынялі ў сакраманце хросту. Усемагутны вечны Божа, Ты пажадаў, каб праз ваду, якая з'яўляецца крыніцай жыцця і служыць для ачышчэння, былі ачышчаныя, а таксама нашыя душы атрымалі дар жыцця вечнага. Просім Цябе, асвяці гэтую ваду, якою мы хочам быць уж умацаваныя ў Твой дзень, Пане. Аднаві ў нас жыватворчую крыніцу Тваёй ласкі і абарані нас ад усялякага зла, якое пагражае душы і целу, каб мы маглі з чыстым сэрцам наблізіцца да Цябе і атрымаць Тваё збаўленне. Праз Хрыста, Пана нашага. Благаслаўленне таямніц ружанца і ўсіх, хто моліцца на ружанцы. Пане Езу Хрысце, Ты дзеля нас уцелавіўся ад Духа Святога і прыняў цела з Панны Марыі, стаў чалавекам. Просім Цябе, благаславі гэтыя таямніцы ружанца святога і кожнага, хто, ушаноўваючы Тваю найсвяцейшую Маці, будзе маліцца. Учыні, каб усе, хто будзе разважаць над таямніцамі Твайго жыцця, смерці, уваскрасення, атрымалі дары Духа Святога, а пасля заканчэння зямнога вандравання былі годнымі ўдзельнічаць у жыцці вечным, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амен. Песня. Кроў і вада, што пралілася з сэрца Езуса, як крыніца. Няхай усемагутны Бог ачысціць нас ад грахоў і праз гэтую эўхарыстычную ахвяру учыніць нас годнымі браць удзел у нябеснай гасціне Яго валадарства. Амен. Інтэнцыя святога Айца на верасень аб аднаўленні нашых адносінаў з усім стварэннем. Молімся, каб мы, натхнёныя прыкладам святого Францішка, зразумелі узаемазалежнасць для ўсіх стварэнняў, якіх любіць Бог і якія вартыя любові і пашаны. Хвала на вышынях Богу, а на зямлі супакой людзям добрай волі. Хвалім Цябе, благаслаўляем Цябе, кланяемся Табе, праслаўляем Цябе, дзякуем Табе дзеля вялікай хвалы Тваёй. Пане Божа, Валадару нябесны, Божа, Ойча ўсемагутны, Пане Сыне Адзінародны, Езу Хрысце, Пане Божа, Баранку Божы, Сыне Айца, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі, які бярэш на сябе грахі свету, прымі маленне нашае, які сядзіш праваруч Айца, змілуйся над намі, бо толькі Ты святы, толькі Ты наш Пан, толькі Ты найвышэйшы, Езу Хрысце, з Духам Святым у хвале Бога Айца. Амэн. Молімся. Ласкавы Ойча, Ты праз Сына Твайго адкупіў нас і ўчыніў сваімі ўсынаўленымі дзецьмі. З айцоўскай дабрынёю глянь, просім, на ўсіх, хто верыць у Хрыста, і адары іх сапраўднай свабодай і вечнай спадчынай праз Пана нашага, Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Сядайце, калі ласка. Чытанне кнігі Мудрасці Саламона. Хто з людзей можа спазнаць Божы намер, або хто можа зразумець, чаго жадае Пан? Разважанні смяротных нясмелыя і рызыкоўныя задумы нашыя, бо тленнае цела прыгнятае душу, а зямны шацёр абцяжарвае поўны клопату розум. Мы з цяжкасцю разгадваем тое, што на зямлі, і з намаганнямі знаходзім тое, што пад рукамі. А хто ж зможа даследаваць тое, што ў нябёсах? Хто б спазнаў твой намер, калі б не думаў мудрасці і не спаслаў Святога Духа звыш? І так выпрасталіся сцежкі зямных жыхароў, і людзі навучыліся таму, што прыемна табе. Гэта Слова Божае. Пан наш прытулак з пакалення ў пакаленне. Пан наш прытулак, з пакалення ў пакаленне. Ты вяртаеш чалавека ў пыл і кажаш: «Вяртайцеся, сыны Адама», бо 1000 гадоў перад вачыма Тваімі, як дзень учарашні, які мінуў, або як адна начная варта. Пан наш прытулак, з пакалення ў пакаленне. Нібы разводдзем іх змываеш, яны становяцца нібы ранішні сон, як трава, што расце, раніцай цвіце і зелянее, а ўвечары вяне і сохне. Пан наш прытулак, з пакалення ў пакаленне. Навучы нас так лічыць дні нашыя, каб мы здабылі мудрасць сэрца. Вярніся, Пане, колькі ж яшчэ? Пашкадуй слугаў сваіх. Пан наш прытулак, з пакалення ў пакаленне. Напоўні раніцаю нас сваёй міласэрнасцю, і мы будзем цешыцца і весяліцца ва ўсе дні нашыя. Няхай прыхільнасць Пана Бога нашага будзе над намі, і працу нашых рук умацуй, умацуй справу рук нашых. Пан наш прытулак, з пакалення ў пакаленне. Чытанне паслання святога апостала Паўла да Філімона. Умілаваны. Я, Павел, будучы старцам, а цяпер і вязнем Езуса Хрыста, прашу цябе за майго сына Анісіма, якога нарадзіў я ў кайданах. Адсылаю яго да цябе, а ты прымі яго. Гэта маё сэрца. Я хацеў бы затрымаць яго пры сабе, каб ён замест цябе паслужыў мне ў кайданах за Евангелле. Але без тваёй згоды нічога не хацеў бы рабіць, каб добрая справа твая была не з прымусу, а з добрай волі. Бо, можа, ён дзеля таго аддаліўся ад цябе на пэўны час, каб ты прыняў яго назаўсёды ўжо не як слугу, але больш, чым слугу, як брата умілаванага, асабліва для мяне, а тым больш для цябе, і паводле цела, і ў Пану. Таму, калі лічыш мяне супольнікам, то прымі яго як мяне. Гэта Слова Божае. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Пакажы слузе Твайму святло свайго аблічча і навучы мяне Тваім пастановам. Алілуя, алілуя, алілуя. Пан з вамі. Чытанне святога Евангелля паводле Лукі. Хвала Табе, Пане. У той час шмат людзей ішло за Езусам. Звярнуўшыся, ён сказаў ім: «Калі хто прыходзіць да мяне і не зненавідзеў бацькі свайго і маці, і жонкі, і дзяцей, і братоў, і сясцёр, і нават жыцця свайго, то і не можа быць вучнем маім. Хто не нясе крыжа свайго і не ідзе за мною, не можа быць маім вучнем. Бо хто з вас, калі хоча пабудаваць вежу, спачатку не сядзе і не падлічыць выдаткаў, ці мае на будову? Калі ж закладзе падмурак і не зможа закончыць, усе, хто ўбачыць, пачнуць смяяцца з яго, кажучы: «Гэты чалавек пачаў будаваць і не змог скончыць». Або які кароль, ідучы на вайну супраць іншага караля, не сядзе і не параіцца спачатку, ці моцны ён, каб ісці з 10 000 супраць таго, хто ідзе на яго з 20 000? Калі не, то, пакуль той яшчэ далёка, ён пашле да яго пасланцоў прасіць міру. Гэтак ніхто з вас, калі не пакіне ўсяго, што мае, не можа быць маім вучнем». Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Сядайце, калі ласка. На пачатку сённяшняга ўрыўка евангелічнага ёсць такія словы: «Шмат людзей ішло за Езусам». Это такое першае цікавае слово. У іншым месцы пан Езус, калі гаварыў пра ўваскрасенне, многія адышлі ад Езуса, бо гэтыя словы яго былі вельмі цяжкія для іх. Так што Езус звярнуўся да сваіх вучняў і апосталаў, сказаў: «Вы тоже хочаце адысці?» Пётр на гэта сказаў: «Пане, да каго мы пойдзем? Ты маеш словы жыцця вечнага». Паважаныя, калі мы не глянем на сённяшнія словы, якія прамаўляе Езус Хрыстус, у перспектыве словы жыцця вечнага, нам сённяшнія словы тоже будуць абсурдныя, цяжкія для зразумення. Як так? Я хачу быць хрысціянінам, але я люблю таксама маіх бацькоў, братоў, сясцёр, я люблю таксама дзяцей, люблю таксама, можам сказаць, кажа, жонка, дзяцей, братоў, сясцёр, і нават жыццё сваё люблю. Як так Езус гаворыць на мяне, што я ж, ну, я не магу гэтага атрачыся, што вось я должен ад усяго адрачыся? Паважаныя, ёсць адно толькі пытанне: на першым месцы каго ты ставіш, Бога ці кагосьці з людзей? Тут заўсёды пытанне ў гэтым стаіць. То есть вы павінны, калі ідзем за Богам, мы на першым месцы ставім Бога. Неаднойчы мы гаварылі, што кожнаму з нас, і вось як бы сведчанне такое, што калі Бог на першым месцы, то ўсё на сваім месцы. На сваім месцы і бацька, і маці, і жонка, і дзеці, і браты, і сёстры, і жыццё на сваім месцы. Ты умееш падысці да жыцця з Богам. А калі на першым месцы вось усё і гэты свет, то, напэўна, мы ведаем, што калі гэта нешта рушыцца ў гэтым свеце, нешта становіцца з бацькамі, з жонкаю, з дзяцьмі, з братамі, з сёстрамі, з жыццём сваім, то тады ўсё рушыцца ў чалавека, бо ён паставіў на першае месца не таго, каго трэба. Нават вось калі факт жыцця, вось, напрыклад, хвароба да чалавека прыходзіць нейкая, даволі цяжкая, ведаеце, а цяжкіх хваробаў вельмі шмат, асабліва цяжкія хваробы, невылечныя хваробы, напрыклад, як анкалогія. Сёння такая тэндэнцыя ідзе, што анкалогія — это больш за ўсё такая псіхалагічная хвароба, это не так, што яна не перадаецца нейкім шляхам ось такім ад аднаго чалавека да другога, як вірусы якія ці што. Гэта хвароба трошачкі жыцця чалавека, яго псіхічнага, нервнага, як можам скажуць, стану да жыцця, падыходу да жыцця. Бывае часамі гэтая хвароба такая хвароба злосці чалавека да ўсяго, што навокал, бо ён не можа парадзіць, бо хацеў бы. Нешта, тое, сёе, так, ён хоча так, ён хоча так, ён хоча так, усё так хочацца, трэба, каб было вот так, вот так, вот так, вот так, а не иначе. І чалавек з'ядае паступова сябе, з'ядае. Бо хоча часамі, ну, не ведае сам чаго, а не можа. Хочаце, а не можаце, кажа Хрыстос. Просіце, але не ўмееце прасіць. Поэтому заўсёды трэба ў кожнай хваробе перш за ўсё ладзіць адносіны з сваёй душою, і кажуць, то есть з Богам, з душою, перш за ўсё, у кожнай хваробе, абсалютна, дарагія браты і сёстры. Асабліва гэтых вялікіх цяжкіх хваробаў. З бліжнімі сваімі, яднацца з бліжнімі сваімі. Бо вельмі цяжка, вось я, напрыклад, як святар вам гавару, вельмі цяжка часамі пераканаць чалавека: паяднайся, паяднайся, даруй бліжнім, паяднайся з бліжнімі, даруй ім усё, не трымайся за нейкая злосць, што ў цябе ўнутры сядзіць, за нейкую матэрыяльную штосьці, вось не магу дараваць, вось гэта не магу. Паяднайся, калі ласка. А як цяжка гэта зрабіць чалавеку. Даходзіць аж да ложа смерці, як кажуць, прыходзіш да чалавека, гаворыць: «Да, даруй ты другім». Памерці нават не можа гэты чалавек, так схваціўся за гэта вось ненавісць, за злосць, бо гэта, так і кажуць, апошняе нешта ў чалавеку, што ён не можа нават адысці ад гэтага. Так схваціўся за ўсё, што ў гэтым свеце, што вось не можа нават кладзе жыццё сваё можам, на алтар вось гэтага вот зла, кладзе жыццё сваё, але не можа, бо жыццё вечнае нават кладзе, але не можа дараваць нічому. Поэтому першае заўсёды справа — гэта калі ты дараваць павінен. Бачым, Хрыстос дае: «Хто не нясе крыжа свайго, не ідзе за мной, не можа быць маім вучнем». Мы павінны навучыцца дараваць. Мы павінны навучыцца, ну, кожнаму з нас, я не то, што говорю, гляньце вот на мяне, я дасканалы. Я тоже не дасканалы. Але стараюся даверыцца Богу, стараюся верыць Богу, стараюся аддаць усе свае справы Богу, дараваць, калі там хто, як кажуць, наступіў мне на мазоль, стараюся таксама, усімі сіламі прыкладваю. Не заўсёды гэта атрымоўваецца, бо прырода чалавечая заўсёды, знаеце, дамагаецца свайго. Кожны у гэтым вельмі добра разумее, бо многія з нас бы хацелі жыць іначай, а не атрымоўваецца. Многія бы хацелі жыць іначай. Поэтому Хрыстос звяртае сваю увагу: вы паглядзіце, што вы паглядзіце, як вось людзі робяць рахунак, калі не мае за што будаваць, а ён бярэцца будаваць, а потом не дабудуе, потом гэта ўсё стаіць. Часамі некаторыя з мяне насміхаюцца, што вось то хватаецца за ўсё, будуе. Дарагія браты і сёстры, знаеце, каб это было маё личное, я б сто раз падумаў, калі што будую. Я б сто раз падумаў, ці будаваць, ці не будаваць. А знаючы, што за мною есть і касцёл каталіцкі, знаючы, што за мною шматлікія парафіяне, і па капельцы, па капельцы, па капельцы можна збудаваць усё, што хочаш для парафіі, у сэнсе, ну, не ўсё, што хочаш, небаскроб не збудуеш, он не патрэбны. Але у сэнсе такім, але таксама, калі чалавек яшчэ, ну, моліцца, верыць у Бога, я ніколі не забуду, яшчэ на пачатку, калі прыехаў у Мінск толькі, і была такая адна сітуацыя, заўсёды гаварыў і вспоминаю гэту цікавую сітуацыю. Ну, выдавалася, і кажуць, вот так і давер, і ўсё вось, ну, скажу пра матэрыяльныя сродкі, гэта трошачкі так. Ну, няма нічога, ноль, а тут яшчэ і трэба ўтрымаць і дом законны, і ўсё, хоть караул, вот остается ноль, абсалютны ноль. Кажуць, хлеба няма за што купіць, а заўтра трэба, сказалі, заплаціць там некалькі тых базавых, это помню, як добра зараз, 700 долараў кошт быў за нейкі дакумент. І хоть ты плач было, но. Ну, і думаю, ну дзе скры? Ну, пайду пазычаць, думаю, стаю, імшу так, на імшу йду, думаю, прыходзіць чалавек, гаворыць: «Ксёндз, вот мы тут з сям'ёю парадзіліся і решили вам ахвяраваць 700 долараў». Да. Ну, 700 долларов, ну, и попробуй не поверь. Ну, а чаму не 800? А чаму не 600? А именно 700? Ну, и попробуй не поверь пасля гэтага. Хоч вер, хоч не вер, як кажуць. Часамі некаторыя: «О, ксяндзу, вот это самое, вот там ты все вот так вот дают». Ніхто не дае, кажу, подожди, я папярэджваю, што касцёл каталіцкі есть, есть заўсёды да каго звярнуцца. Просто мне вось так з неба не сыпляцца, але таксама і малюся, каб Бог благаславіў ахвярадаўцам и так далее и тому подобное. Поэтому і падыходжу да спраў будаўніцтва часамі з нуля, бо ведаю, што хтосьці гэта просто справа так не пакінецца. Але каб я яшчэ раз папярэджу, каб вось так сам лично я 20 раз падумаў перад тым, акуратна падумаў, паглядзеў бы, разлажыў. Мы заўсёды плануем. Як што-нибудь нешта распачынаем, заўсёды плануем, што вось у гэтым годзе будзе мне магчымасць столькі, будзе, ну, конечно, часамі чалавек плануе, а Бог располагае. Можа, не ведаем, ці заўтра будзем жыць на гэтай зямлі, і ўсё пакінецца. Не ведаем, што застанецца ад цюрмы і сумы, як кажуць, як это, ад сумы і цюрмы не заракайся, да. Не знаешь, што заўтра можа стацца з табою, і кажу, тоже можа быць. І тады ўжо смейся, не смейся. І кажуць, і смяюцца, не смяюцца. Але ўсе разумееш, часамі еду, гавораць: «Вось гэты чалавек начаў будаваць дом, вось, вот, вот стаіць, развальваецца, бо тое сталася, адным месцы, у другім месцы, трэцім». То есть, ну, чалавек меў магчымасць, будаваў, думаў, што вось зараз будзе цікава, буду жыць, буду вот. А тут сталася такая трагедыя, і конец. Але пытанне заўсёды над усёй справай есть патрэбная Божая ласка. Што б мы не рабілі ў жыцці? Што б мы не рабілі? Бо Христос не здарма гаворыць, што вось я вам, калі гаворыць пра войска, калі мы чытаем Стары Запавет, асабліва пра Гедеона, кіраўніка, які пайшоў ваяваць, я не помню, супраць каго, але тых, якія акупавалі Ізраіль, і Пан Бог яго пасылае, Гедеона, гаворыць, ён в конце концов, як кажуць, выбраў толькі 100 чалавек. І ідзі ваюй супраць десяткаў тысяч. 100 чалавек толькі выбраў. І Гедеон, паверыўшы Богу, даверыўшыся Богу, нават выпрабоўваў Бога Гедеон, і пайшоў са 100 асобамі, і ніхто нават з гэтых сотні не згінуў. Ніхто, а перамаглі десяткі тысяч ворага, выдаецца. Бог сказаў, каб не падумалі, што гэта вы сваёй сілай, бо я заступаюся за вас. Я на вашым боку ваюю. Я на вашым боку. І гэта схіляе нас, каб мы задумаліся пра Божую ласку, якая дадзена кожнаму з нас. Але трэба паставіць Бога на першым месцы. Дарагія браты і сёстры, якія б нехорошыя бацькі нашыя былі, якія б нехорошыя жонка была, дзеці, браты, сёстры, якое б нехорошае жыццё было наше, Бога на першым месцы. Бога на першым месцы. Можа, не ўсё будзе складаць, бо Христос гаворыць пра крыж будзе. У вас будзе крыж тады, і даволі цяжкі крыж, бо у іншым месцы Христос гаворыць: супраць вас паўстануць і бацькі, і жонка, і дзеці, і так далее, і таму падобнае, калі станеце Христовым. І свет гэты, і супольнасць, усё супраць вас паўстане. Але вы заставайцеся вернымі. І паглядзіце, заўсёды, як людзі шануюць тых людзей, якія выбралі Бога галоўным, не чалавека. Начальнікі паважаныя, кім бы каралі і так далее и тому подобное, кім бы яны вялікімі не былі і казаліся грознымі на этом свеце, рано или поздно, як кажуць, знікнуць з гэтага свету, і след па іх згіне. Можа, па некаторых даўжэй трохі след будзе на гэтай зямлі, знаеце, по-рознаму бывае ў жыцці, ў гісторыі чалавецтва. Вось, по-рознаму ўжываюць імёны тых людзей, нават тое, што яны не зрабілі. Нават не планавалі рабіць, ім прыпішуць. Бо, ну, што памёр чалавек, што яму напрыпісваюць, што ён хацеў гэта, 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 гэта. Хрыстос пакінуў па сябе Евангелля праз вучняў сваіх. І мы на асновы гэтага Евангелля жывём уже 2000 гадоў, не прыпісваючы нічога. А людзям, бывае, сёння прыпісваюць, быў разбойнікам, забойцам, а яму прыпісваюць невядома што. Бывае так, ну, і гаворыць: от які быў чалавек, перасадзіў людзей у тюрьму, добра рабіў, зато ўсе былі паслушныя. Да, маладзец, хороший хлопец быў. От это самое. Я говорю: от хорошо было б, каб ты попала туды или попаў туды, ў гэту мясарубку, паглядзеў бы, як табе было б добра. Сёння чытаў, паглядзі, як людзі мучыліся там, так далее и тому подобное. Пра Сталіна сёння так часамі. О, такі быў, о, хозяйственник быў такі, это сам. Мільёны людзей на той свет загнаў хозяйственник, это, так кажуць, ён страну такую, это сам, извиняюсь, ну что такое робіцца? Троху глядзець трэба на, адчыняць не толькі гісторыю, глядзець, што да факты, якія былі афіцыяльныя факты нават. Не толькі, а спытайцеся дзядуль, бабулі яшчэ, як яны жылі хораша за гэтыя часы. То есть сведкаў, якія яшчэ сёння жывуць. Ну, а то, што прыдумоўваюць, ну што ж, людзі прыдумоўваюць. Яшчэ раз гавару, паважаныя, Бог на першым месцы. Вось гэта да гэтага Хрыстос. Гэта будзе наш крыж, але тады ўсё будзе на сваім месцы. І ласка Божая нам моцна, моцна патрэбна. Моцна да збавення патрэбна, бо тое, што кажа Хрыстос, без Божай ласкі мы не зможам зрабіць. Няхай Пан Бог нам у гэтым благаслаўляе. Амен. Вызнаем нашу веру, веру ў адзінага Бога, Айца. Праз сакрамент хросту мы сталіся Божымі дзецьмі, таму з даверам прадставім Богу, Айцу нашаму, нашыя просьбы. Молімся за Хрыстовы Касцёл, каб ён ратаваў свет ад граху і вёў усіх людзей да Бога. Цябе просім. Молімся за святога айца Льва XIV, каб яго сустрэчы з кіраўнікамі дзяржаў спрыялі ўмацаванню у свеце сапраўднага спакою і справядлівасці. Цябе просім. Молімся за тых, хто кіруе нашай краінай, каб яны клапаціліся аб шчаслівай будучыні свайго народа. Цябе просім. Молімся за глуханямых, каб яны сустрэліся з добразычлівасцю людзей і знайшлі сваё месца ў грамадстве. Цябе просім. Молімся за тых, хто мае праблему з жыллём, каб, дзякуючы Божай дапамозе і спрыянню дзяржавы, яны змаглі яе вырашыць. Цябе просім. Малю Бога Усемагутнага ва ўсіх нашых інтэнцыях, якіх мы молімся ў рамках тыдня Маці Божай Суцяшэння, просячы, каб Пан Бог дараваў нам мір, справядлівасць, каб праз заступніцтва Маці Суцяшэння адарыў святлом Духа Святого тых людзей, ад каго залежыць спыненне войнаў, каб выцер слёзу тым, хто пакутуе з прычыны канфліктаў узброеных. Таксама молімся за тых людзей церпячых, несправядліва асуджаных. Цябе просім. Няхай Пан благаславіць кола ружанцовае, ружу Маці Божай Беззаганнай, ружу святога Юзафа, ружу Маці Божай Анельскай. Просім апекі Маці Божай айца Фабіяна, Божага благаслаўлення, поспеха ў вучобе, здароўя для Бажэны з нагоды дня нараджэння. Молімся аб Божай ласцы, заступніцтва Панны Марыі, слугі Божага айца Фабіяна, здароўя і вытрываласці і дарах Духа Святога для Анны. Просім дапамогі Пана і апекі Маці Найсвяцейшай і выздараўлення для Александра, які знаходзіцца ў цяжкім стане ў бальніцы, дароў Духа Святога для лекараў. Цябе просім. Просім Божага валадарства для Рамана Казацкага, для Ядвігі і Івана Дзем'янка, для Александры, Часлава Варакса і ўсіх памерлых сям'і Варакса, для Адэліі і Людвіга Грышан і ўсіх памерлых сям'і Грышан. Цябе просім. Сёння асаблівым чынам памолімся, бо ў гэтыя мінуты распачынаецца святая імша на плошчы святога Петра з нагоды беатыфікацыі вось гэтых благаслаўлённых П'ера і благаслаўлёнага Карла. Папросім іх, кожны мае нейкую такую сваю просьбу, праз іх заступніцтва памолімся у нашай асабістай нейкай просьбы. Кожны з нас мае нешта, каб занесці прад трон Бога Усемагутнага. Папросім вось гэтых святых заступнікаў, святых, можам так сказаць, бо праз хвіліну будуць аб'яўленыя святымі, каб заступіліся за нас. Цябе просім. Молімся за ўсіх нашых ахвярадаўцаў, просячы для іх патрэбных ласк, Божага благаслаўлення. Цябе просім. Молімся за нас, сабраных на гэтай Эўхарыстыі, каб супольныя малітвы пры алтары Пана наблізіла нас да Бога і паглыбіла нашу ўзаемную любоў. Цябе просім. Божа, Ты праз ласку Духа Святога напоўніў дарамі любові сэрцы сваіх верных, выслухай нашыя малітвы, учыні, каб усе людзі любілі Цябе больш за ўсё і з любоўю выконвалі Тваю волю. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Сядайце, калі ласка. Езу, любоў Твая, хусты скрытая, міласці цуд. Панам пажывай. Сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу Святому. Божа, крыніца сапраўднай пабожнасці і супакою, дай, просім, каб гэтай ахвярай мы належна ўшаноўвалі Тваю веліч і праз удзел у Эўхарыстыі з'ядналі нашыя душы ў веры праз Хрыста, Пана нашага. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане, святы Ойча, усемагутны, вечны Божа, праз Хрыста, Пана нашага. Бо Ён з літасці да грэшнага чалавецтва нарадзіўся з Панны Марыі, праз сваю муку на крыжы вызваліў нас ад вечнай смерці, а праз сваё з мёртвых паўстанне даў нам вечнае жыццё. Таму з анёламі, арханёламі, усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу разам з імі, усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна на вышынях. Позвони. Сапраўды, Божа, Ты святы, і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне, бо праз Сына Твайго, Пана нашага Езуса Хрыста, дзейснаю моцаю Духа Святога Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму ў еднасці з усім Касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Хрыстус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Хрыста пакорна молім Цябе, Пане, асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Хрыста, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і, падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце. на маю памяць. Гэта вялікая таямніца веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне ў небаўшэсці, чакаючы Яго другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго Касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным духам у Хрысце. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з Найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі і слаўнымі мучанікамі, са святымі арханёламі Міхалам, Рафалам і Габрыэлем, са святым Казімірам і благаслаўлёным айцом нашым Фабіянам, і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будзь ласкавы ўмацаваць у веры і любові Касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугой Тваім папам нашым Львом XIV, біскупам нашым Юзафам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і ўсім народам Табою адкупленым. Будзь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваёй волі стаіць перад Табою. О добры Ойча, ласкава з'яднай з сабой усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр, і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету, міласціва прымі валадарства Тваё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале праз Хрыста, Пана нашага, праз якога адорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога ўся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Памятаючы збавенныя запаведзі і Божым настаўленнем навучаныя, асмельваемся казаць. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц, і хвала навекі. Па Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам, просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы, згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя». Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. Перадайце бліжняму знак супакою. Супакой з табою і з духам тваім. Хадзь сюды. Гэта паяднанне Цела і Крыві Пана нашага Ісуса Хрыста, няхай дапаможа нам прабачыць усё жыццё вечнае. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, Я не варты, каб ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Я святло свету, кажа Пан, хто ідзе за мною, не будзе хадзіць у цемры, але будзе мець святло жыцця. Праслаўляю з верай, Божа мой, Цябе. Ты пад відам хлеба, скрыты для мяне. Табе маё сэрца пакараецца. Прад Тваёю веліччу ўсё змяншаецца. Нашыя пачуцці памыляюцца. Толькі словы веры тут спраўджаюцца. Што сказаў Сын Божы, праўда вечная. Слову Яго. Хлеб жывы, крыніца Божага жыцця. Удзялі мне ласкі, каб жыць у Табе, розумам і духам разважаць Цябе. Велікая. Памолімся. Усемагутны Божа, Ты нас жывіш і ўзмацняеш сваім Словам найсвяцейшым сакрамэнтам, учыні, каб мы, годна прымаючы гэтыя святыя дары Твайго Сына, маглі стаць удзельнікамі Яго жыцця вечнага, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Амэн. Святы Арханёле Міхале, беражы. Сядайце, калі ласка. Заўтра, 8 верасня, панядзелак, свята нараджэння Найсвяцейшай Панны Марыі. Святая Імша будзе ў нас рана і вечарам, то есть у 9 і ў 19. 12 верасня, пятніца, ўспамін Найсвяцейшага імя Марыі, урачыстасць у Мінскай катедры. Гэта таксама дзень малітваў праз заступніцтва айца Фабіяна. Просьбы да айца Фабіяна і падзякі, якія падзякі яму можна апусціць у скарбонку побач з рэліквіярыем, то есть з месцам, дзе знаходзіцца айцец Фабіян. 13 верасня, субота, ўспамін святога Яна Залатавуснага Хрызастома, біскупа і доктара касцёла. У наступную нядзелю, 14 верасня, свята Узвышэння Святога Крыжа. У нас ёсць капліца Узвышэння Святога Крыжа у Сверынава. Там будзе ксёндз Кірыл маліцца ў 10:30, там будзе імша такая адпустовая у этой капліцы. Тытул капліцы, тытул гэтага касцёлка. Святая імша ў Стоўбцах будзе ў панядзелак, як я ўжо сказаў, і рана вечарам, сераду ў 9, у аўторак, чацвер, пятніцу 19, суботу 9:19. У нядзелю, як заўсёды, у 9 часоў у Жацерава і Ацэда, 13, 10:30 Сверынава, Новы Свержань 13:00 і вечарам таксама будзе тут у Стоўбцах. Закончваем сёння тыдзень малітваў да Маці Божай Суцяшэння, праз заступніцтва Маці Божай Суцяшэння. Сёння таксама пасля працэсіі, працэсія будзе з Найсвяцейшым Сакрамэнтам, прачытаем літанне да Найсвяцейшага Сэрца Езуса. Потом будзе выстаўлены Найсвяцейшы Сакрамент, хто жадае прыйсці на адарацыю, калі ласка, да вечара яшчэ будзе выстаўлены Найсвяцейшы Сакрамент. Можна так сёння папрасіць, памаліцца, асабліва молімся аб супакою свеце. Гэта вельмі важная малітва, дарагія браты і сёстры. Дзякую шчыра ўсім, хто прыняў актыўны ўдзел ва ўсіх набажэнствах. І прашу, працягваем запіс дзяцей на заняткі па рэлігіі. Заняткі распачнуцца ў аўторак 9 верасня. Расклад ёсць на дошцы аб'яў пры ўваходзе ў касцёл. Я хачу падзякаваць вам за вашы ахвяраванні на працы, на справы пры касцёле. Сёння, ну, ёсць многа спраў, ёсць многа патрэбаў, як кажуць, такіх. Я вельмі ўдзячны за кожнае ахвяраванне. Найбліжэйшае тое, што мы робім, што мы чынім, это у нас завяршэнне праектнай дакументацыі на будову нашай капліцы святога Дамініка, дзе быў стары касцёл, як такая памятка, куда будут перанесены пазней рэліквіі айца Фабіяна, і будзе там знаходзіцца такое месца святое для нас, асаблівае. Затым таксама мы вядзем працы над алтаром, як бы ўжо зробленыя ўсе остальные вот драўляныя элементы зробленыя, трэба толькі пазалаціць, там яшчэ троху нам не хапіла этих тры кніжачкі, як сказалі, вось это і золата сусальнага, каб пазалаціць, зрабіць. І далей таксама працягваем пытанне па аплату аргана для нашага касцёла. Тоже таксама буду ўдзячны, калі хто можа дапамагчы. Дзякую вам. Ну і так. Стараемся нешта, каб было і парадак пры касцёле, і ўсё, вось, утрымаць касцёл. Усё. Дзякую шчыра я вам, няхай Божанька благаслаўляе тым, хто стараецца. Вось, дапамагчы, там, можа, дзе-небудзь падскажа, што трэба так троху дапамагчы. Зараз это вельмі важна. Гэта ўсе такія аб'явы, што тычыцца сённяшняга дня. Зараз будзе выстаўлены Найсвяцейшы. Зараз Божае благаслаўленне ўдзялю, хто можа ўдзельнічаць у далейшых малітвах, застаньцеся, будзем удзельнічаць, працэсія, малітвы, і няхай Бог благаслаўляе. Пан з вамі. Няхай вас благаславіць Бог Усемагутны, Айцец і Сын, і Дух Святы. Ідзіце ў супакоі Хрыста. У Найсвяцейшай гостыі. О, Найсвяцейшая Гостыя, вядзі нас да нябесных брам, трывожаць моцы нас варожыя, успамажы нас, дай сілу нам. Адзіны ў Тройцы, Бог святы, Табе хвала ва ўсе вякі. Калі закончыцца наш шлях зямны, у валадарства сваё прымі. Амэн. Кірые элейсон. Хрысце элейсон, Кірые элейсон. Хрысце, пачуй нас. Хрысце, выслухай нас. Ойча з неба Божа, Змілуйся над намі. Сыне Адкупіцель свету Божа, Змілуйся над намі. Духу Святы Божа, Змілуйся над Святая намі. Тройца Адзіны Божа, Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, Сына Айца Спрадвечнага, Змілуйся над Сэрца намі. Езуса ва ўлоне Дзевы Маці Духам Святым створанае, Змілуйся над намі. Сэрца Езуса са Словам Божым істотна з'яднанае, Змілуйся над намі. Сэрца Езуса бязмежнай велічы, Змілуйся над намі. Сэрца Езуса святыня Бога, Змілуйся над намі. Сэрца Езуса сяліба Найвышэйшага, Змілуйся над намі. Сэрца Езуса дом і Божы, брама неба, Змілуйся над намі. Сэрца Езуса палымнеючае вогнішча міласці, Змілуйся над намі. Сэрца Езуса справядлівасці, любові скарбніца, Змілуйся над намі. Сэрца Езуса дабрыні, любові поўнае, Змілуйся над намі. Сэрца Езуса ўсіх цнотаў глыбіня бяздоннае, Змілуйся над намі. Сэрца Езуса ўсялякай хвалы найдастойнейшае, Змілуйся над намі. Сэрца Езуса валадар і з'яднання ўсіх сэрцаў, Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, якім усе скарбы мудрасці і ўмеласці, Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, якім уся паўната боства, Змілуйся над намі. Сэрца Езуса ўпадабанне Айца Нябеснага, Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, з паўнаты якога мы ўсе атрымалі, Сэрца Езуса прага адвечных вышыняў, Сэрца Езуса цярплівае вялікай міласэрнасці, Сэрца Езуса шчодрае для ўсіх, хто да Цябе звяртаецца, Змілуйся над намі. Сэрца Езуса крыніца жыцця і святасці, Змілуйся над Сэрца Езуса уміласціўленне за грахі нашыя, Сэрца Езуса напоўненае знявагамі, Сэрца Езуса, злачынствамі нашымі змучанае. Змілуйся над Сэрца Езуса, паслухмянае ажно да смерці. Змілуйся над нами. Сэрца Езуса, дзідай прабітае. Сэрца Езуса, крыніца ўсялякага суцяшэння. Змілуйся над Сэрца Езуса, жыццё і ўваскрашэнне нашае. Змілуйся над нами. Сэрца Езуса, супакой і паяднанне нашае. Змілуйся над нами. Сэрца Езуса, жывая ахвяра за грахі нашыя. Змілуйся над нами. Сэрца Езуса, збаўленне тых, хто на Цябе спадзяецца. Змілуйся над Сэрца Езуса, надзея тых, хто ў Табе памірае. Змілуйся над нами. Сэрца Езуса, радасць усіх святых. Змілуйся над Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету. Даруй нам, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету. Выслухай нас. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету. Змілуйся над нами. Езу ціхі і пакорны сэрцам. Учыні сэрцы нашыя да Твайго падобнымі. Усемагутны вечны Божа, глянь на сэрца наймілейшага Сына Свайго, на хвалу і ахвяру, якую Ён складае Табе за нас, грэшных. Змілуйся над тымі, хто просіць Тваёй міласэрнасці, і даруй ім у імя Сына Свайго Езуса Хрыста, які з Табою жыве і валадарыць на векі вечныя. Амэн. О Езу, наймілейшы Адкупіцель роду людскога, глянь на тых, хто пакорна схіляецца да падножжа Твайго алтара. Мы Твая ўласнасць, і Табе належаць хочам. Сёння кожны з нас шчыра аддаецца найсвяцейшаму сэрцу Твайму, каб яшчэ больш з'яднацца з Табою. Многія зусім не ведаюць Цябе, многія адвярнуліся ад Цябе, пагарджаючы запаведзямі Тваімі. Змілуйся над аднымі і другімі, о Езу, найласкавейшы, прытулі ўсіх да святога сэрца Свайго. Валадаром будзь нам, о Езу, не толькі вернікам, якія ніколі не адступілі ад Цябе, але і сынам марнатраўным, якія Цябе пакінулі. Дапамажы, каб як найхутчэй вярнуліся яны ў бацькоўскі дом і не згінулі ад нястачы і голаду. Будзь валадаром для тых, хто памылкова ці праз нязгоду адлучыўся ад Цябе, прывядзі іх да прыстанку праўды і адзінства веры. Каб хутка настала адна аўчарня і адзін пастыр. Адары Касцёл Твой бяспечнай свабодай, дай усім народам супакой і згоду. Учыні, каб на ўсёй зямлі ад краю да краю адзін узносіўся голас. Хвала Божаму сэрцу, праз якое прыйшло для нас збаўленне. Яму хвала і пашана навекі. Амэн. Таямніцу сакрамэнту. Восхваляйма шчыра ўсе, траціць моц старое права, бо ўжо новы запавет, што нам розум не тлумачыць, свято веры прынясе, Богу вечнаму Тройцы, благаслаўленне і хвала, і Айцу, і Сыну разам, Творцу вечнага жыцця, Духу, што ад іх паходзіць, Даўцу вечнага святла. Амэн. Молімся, Божа, Ты ў найсвяцейшым сакраменце пакінуў нам успамін сваёй мукі, просім Цябе, дапамажы нам так ушаноўваць святыя таямніцы Твайго Цела і Крыві, каб мы заўсёды адчувалі ў сабе плён Твайго адкуплення, які жывеш, валадарыш на векі вечныя. Амэн. Хай будзе Бог праслаўлены, хай славіцца імя Яго святое, хай будзе праслаўлены Езус Хрыстус, сапраўдны Бог і чалавек сапраўдны, хай будзе ўзвялічана імя Хрыстова, хай будзе праслаўлена найсвяцейшае Сэрца Езуса, хай будзе праслаўлена найдаражэйшая Кроў Езуса, хай будзе ўзвялічаны Езус Хрыстус у найсвяцейшым сакраменце, хай будзе праслаўлены Дух Святы Суцяшыцель, хай будзе ўшанавана найсвяцейшая Панна Марыя, хай будзе ўшанавана яе святое і беззаганнае зачацце, хай будзе ўшанавана поўнае хвалы яе ўнебаўзяцце, хай будзе ўшанавана імя Марыі, Панны і Маці, хай будзе ўшанаваны святы Юзаф, яе. І адданым служэннем пашыралі сярод братоў і сясцёр пазнанне імя Твайго святога, абвяшчаючы Слова Тваё і ўдзяляючы святыя сакраменты. Адары ласкай хвалы алтара слугу Твайго айца Фабіяна, заступніка Стаўпецкага, які сваёю апекаю дапамагае нам зразумець знакі валадарства нябеснага на зямлі і абараняе нас і нашу айчыну ад нападкаў злога духа. Праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Няхай будзе праслаўлены Найсвяцейшы Сакрамент цяпер і заўсёды і на векі вечныя. Амэн. Няхай будзе праслаўлены Найсвяцейшы Сакрамент цяпер і заўсёды і на векі вечныя. Амэн. Няхай будзе праслаўлены Найсвяцейшы Сакрамент цяпер і заўсёды і на векі вечныя. Амэн. Прабачце, што я перабольшыла. Всё, дзякую. Не могу собраться. Дзякую. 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 Ну, віншаванне. Да, точно. Что вы? Ну, Привет. А, і маму віншую. З днём нараджэння дочкі. Сегодня осталось. Цяжкавата ісці было. Каця, цяжкавата ісці было са скрыпкай. Добрый. Целая Сабрина, неделя еще вот медленно. этот второй голос на хвалу, на поэзию, все это помните. Хорошо. Что надо женщину? Она же Она поет. Просто когда не спета, и так, то классно поставить. Тем более она, наверное, еще руководитель, если что, она даже может поддержать. Я не знаю. Не, ну, Она это вот. Тем более, я так понимаю, что она Нет. она просто, когда какие-то мероприятия, она к нам сюда Приходит, да. Так а надо, чтобы вот именно, чтобы спеться. Да, специя, да, надо долго. Тем более она специалист в этом деле. Но она же руководитель этого музыкального Жавороночки. Ну, и нами может поруководить. Игорь, вот.